Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння пагаворым пра Галяша Леўчыка. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Раскажыце пра важныя біяграфічныя кропкі гэтага беларускага паэта. Галяш Леўчык, ён нарадзіўся ў 1880 годзе. Ён нарадзіўся на Слонімшчыне, і гэта быў чалавек, які ўсё сваё жыццё, свядомае жыццё, ён прапрацаваў у Варшаве і жыў у Варшаве большую частку свайго жыцця. Ён працаваў спачатку ў магістраце варшаўскім, ён быў там рысавальшчыкам, рабіў архітэктурныя праекты розныя, ці дакладней дапамагаў афармленні архітэктурных праектаў і рабіў справаводчую працу. Адначасова ён займаўся у беларускім нацыянальным руху пошукам фінансаў. Ён рабіў рэкламныя розныя праекты такія для беларускіх выдавецтваў, беларускіх кнігарняў, якія размяшчаліся ў польскай прэсе. Гэта быў чалавек, які таксама ствараў уласны музей. Вось у сваім доме ў Слоніме ён стварыў фактычна музей беларускай культуры. І, безумоўна, гэта літаратурны творца. Ён выдаў шэраг выданняў, якія да сённяшняга часу карыстаюцца пэўным попытам. І чалавек, які быў служыцелем у евангельскай царкве, у метадысцкай царкве. Ён быў адным з такіх вядомых служыцеляў. Што для фармавання беларускай нацыі рабілі метадысты першай паловы 20-го стагоддзя і чым яны прыцягвалі інтэлігенцыю? Вельмі важны момант, што метадысцкая царква, служыцелі метадысцкай царквы, яны займаліся адукацыяй. У 20-е гады ў заходняй Беларусі беларускамоўная адукацыя гэта была з'явай трошкі новай такой, але яна вельмі пашыралася. І вось менавіта метадысты яны займаліся беларускімі вучнямі. Напрыклад, яны арганізоўвалі інтэрнаты, яны падтрымлівалі настаўнікаў, яны падтрымлівалі вучняў-сіротаў і гэтак далей. І фактычна уклад метадыстаў у развіццё беларускай культуры ён вельмі значны, вельмі вялікі. Дастаткова толькі прыгадаць тое, што на грошы метадысцкай царквы утрымліваліся шэраг інтэрнатаў у Радашковічах, у Навагрудку, у Клецку, і таксама яны дапамагалі віленскай беларускай гімназіі. Як знаёмства з метадыстамі і ўсведамленне Бога паўплывалі на жыццё і творчасць Галяша Леўчыка? Перыяд свайго жыцця ён відавочна навярнуўся, пакаяўся, ён прыйшоў да Бога і ён стаў евангельскім хрысціянінам. Пачаў разумець, што без Хрыста немагчыма свабодная Беларусь, немагчыма беларуская Беларусь, і ён пачаў імкнуцца так, каб менавіта евангельская царква яна зрабілася царквой, дзе могуць быць прадстаўнікі беларускай інтэлігенцыі. Такія людзі, як ён сам. Займаўся, напрыклад, складаннем спеўнікаў. Ён пісаў артыкулы ў газетах, ён ствараў беларускамоўную евангельскую прэсу. Дастаткова прыгадаць вось такі знакавы выдавецкі праект, як «Светач хрыстовай навукі», які ён зрабіў разам з Янам Пятроўскім у 35-39 годах. Таксама дадатак да газеты «Пілігрым польскі» пад назвай «Дух і праўда». Гэта беларускі моўны дадатак, фактычна самастойная газета. Разам з такім нацыянальным дзеячам Ігнатам Мятлой ён зрабіў газету «Новы шлях». І вось гэтыя ўсе беларускамоўныя выданні, яны выходзілі пад рэдакцыяй Галяша Леўчыка. Якім чынам ягоныя талент і намаганні спрыялі пашырэнню духоўнай культуры сярод беларускага народу? Пісаў публіцыстычныя артыкулы. Напрыклад, у яго ёсць артыкул такі «Христос і родная бацькава мова». Так вось ён акрэсліваў. І ён паказваў, наколькі Біблія кажа пра народы, пра сам народ. І што Біблія звернутая непасрэдна да беларускага народу. І ён паказваў, што сапраўды беларуская культура, яна ёсць біблійная культура. Таму што, напрыклад, ягоная газета перадрукавала артыкул пра рэфармацыю. Беларускія землі і рэфармацыйны рух. І гэта вялікі артыкул, які паказваў, што ад Францыска Скарыны да сучаснасці Біблія і Беларусь гэта дзве звязаныя рэчы. Цікавыя прыклады з жыцця нашага гістарычнага госця.
Ён быў чалавекам вельмі натхнёным. Ён рабіў усё, каб набажэнства ў пратэстанцкай царкве перайшло на беларускую мову. І ён пераклаў на беларускую мову галоўныя асновы метадызму. Напрыклад, у 25-м годзе гэта выйшла асобнай кніжкай, дзе было распісана па пунктах пратэстанцкае набажэнства. Ён пераклаў з замежных моваў курсы для нядзельнай школы. Ён зрабіў шэраг такіх выданняў спеўніка пад назвай Божая ліра. Ён быў чалавекам, які сапраўды не проста цікавіўся жыццём царквы, не проста ў ім удзельнічаў, а ён хацеў, каб менавіта гэтае ягонае царкоўнае служэнне і яго літаратурны талент яны спалучаліся. Вось тут, мне здаецца, павучальнасць і яскравасць. Чаму адны літаратурныя даследчыкі называюць Галяша Леўчыка чыжыкам, а другія лірнікам беларускім? А тут усё проста. Ён першы свой зборнік назваў «Чыжык беларускі», а першы спеўнік пад ягонай рэдакцыі «Божая ліра». І тут вельмі цікавы такі момант. Чыжык беларускі, чыжык птушка, якая вельмі такая сяброўская. Чыжык беларускі – гэта тое, што сябар беларускага народу. І вельмі цікавы момант, што на вокладцы ягонай кніжцы была выява крыжа Ісуса Хрыста. І нагадаю, гэта 1912 год. І Божая ліра – гэта спеўнік, які выходзіў 3 разы – у 25-м, 27-м і 30-м годзе. І калі першым спеўніку было 12 толькі песень, то ўжо ў апошнім 1930 году 135 спеваў. І гэта паказвае вось такі ягоны рост. І вельмі цікавы момант, што сапраўды Бог яго памяняў, самога Галяша. І калі мы пабачым яго характар да пакаяння, да навяртання да Бога, то гэта чалавек, які вельмі гарачы, які любіў спрачацца, ну, можна сказаць, канфліктны нават. То пасля пакаяння гэта быў чалавек, які адносіўся вельмі па-сяброўску, які меў спачуванне, які падыходзіў да кожнай справы з такой пазіцыі найбольшай салідарнасці з чалавека. І хіба што ў яго атрымалася паставіць сябе на месца іншага чалавека і ўбачыць перспектыву з ягонага гледзішча. І мне здаецца, вось чыжык і лірнік – гэта вельмі важныя моманты ягона асабістай біяграфіі. Творчасць Галяша Леўчыка, яна, канешне, завязана вось на гэтых 2 зборніках. Але разам з тым ён быў чалавекам, які сведчыць пра тое, што беларуская інтэлігенцыя, беларускія паэты, літаратары, яны пасля прыходу да Хрыста, пасля знаёмства з Евангеліем, з Бібліяй, яны мяняюцца самі і яны здольныя памяняць асяроддзе вакол сябе. Юрась Бачышча адзначае, раней пра паэзію Леўчыка літаратурныя крытыкі пісалі, што яна пакутная, напоўненая журбой, шкадаваннем, плачам. Духоўныя ж вершы 30-х гадоў іншыя. У творах паэта з'яўляецца вера і надзея. Шукайма новыя дарогі да тых святынь жыцця, мастацтва, да тых святых абшараў брацтва. І ты багаты, і ўбогі. Шукайма у Хрысце дарогі.